Забаўляльная праграма з выступленнямі артыстаў, а таксама сямейнай актыўнасці для гледачоў. Прадстаўнікі медыясферы вызначылі наймацнейшых у дысцыплінах колка дроў, перасяканне бервяна сякеры, эстафета, спаборніцтвы адным ударам, праверка на трываласць і колка дроў па-прэзідэнцкі. У апошняй дысцыпліне першае месца упэўнена заваяваў дырэктар тэлерадыёкампаніі «Гомель» Александр Дабрыян. Яго тэхніка, дакладнасць і моц удараў не пакінулі сапернікам шансаў. Па выніках чэмпіянату каманда тэлерадыёкампаніі «Гомель» увайшла ў дзесятку лепшых. Прекрасная традиция, которая у нас появилась в стране. У истоков этой традиции стоял глава государства Александр Лукашенко. Все медийное сообщество страны весь год с нетерпением ждет этих вот ноябрьских деньков для того, чтобы собраться здесь на Вяче и вместе поработать на свежем воздухе. Соревновательный момент, конечно, важен. И в этом году наша команда телерадиокомпании «Гомель» показала достойный результат. Мы вошли в десятку сильнейших. Надо сказать, что чемпионат сплачивает коллективы, сплачивает все медийное сообщество страны. Это важное мероприятие и настроение отличное. Пераможцам чацвёртага чэмпіянату па колцы дроў стала каманда тэлекампаніі «Ваен-ТБ». А ўзнагарода – падарунак ад першага сякера з аўтографам прэзідэнта. Таксама гасцей спаборніцтва радавалі сваімі выступленнямі народны ансамбль «Чарніцы», казачы ансамбль «Бацька Атаман» і зорны госць Александр Саладуха.